Я тут. Я уже стратил надею. У адважнага Пуцька былі падставы страціць надзею. І лжывы хамелеон Супер зняволіў яго ў базе, а сам выдаваў сябе ім. На шчасце, вялікія дэтэктывы Каэтан Хрумс ды Кот Макавіты распазналі злачынцу, які загінуў, намагаючыся перамяніцца ў ваду. Таямніца шыфру Марабу неўзабаве высветліцца. Гэтага з непакоем чакаюць усе нашыя героі. Фікандр ды Мальвінка, Глюсь ды Бромба, Стары Верабей ды сапраўдны Пуцек, Пстрычак Нулік ды вызвалены ад свайго пераследніка Турбот. Толькі пляжнікі, што атачылі норку Глюся, нічога не ведаюць, бо акрамя аднаго капрызякі Соні яны даўно пакінулі свае пазіцыі. А назва апошняй серыі, без сумневаў, гучыць «Як ты здагадаўся, Каятан?» Ні на каго нельга спадзявацца. Зараза лютуе. А ўсе паўцякалі ў цёплыя ложкі. Ну вось. Я таксама захварэў. Зараз, што там адбываецца? Што? Прыміце мяне, калі ласка, ў свой шпіталь. Я ахвяра заразы. Язык? О, ну так. Вы мусіце прайсці адпаведнае лячэнне. Хопіць. Калі ласка, ухутайцеся, дачакайце працягу лячэння. Цётухна! Татачка, ты вярнуўся. Так, гэтым разам мы перамаглі. Няма больш хамелеона. Як ты здагадаўся, Каятан? І што значыць шыфр? Бо я надалей нічога не разумею. Гляньце, мае дарагія. Гэта шыфр. З пустога хамелеон не налье. Гэта сэнс шыфру. Ён азначае, што хамелеона можна пазнаць, дзякуючы таму, што ўсярэдзіне ён пусты. Ён умеў імітаваць, але не ўмеў нічога ствараць. Разумееце? Відавочна. І таму быў гэты іспыт на плыце. Бачыш, Пуцек, хамелеон не ўмеў маляваць такую кветку, як ты. Не заспяваць, як Бромба. Не пісаць вершы, як Фікандр. Паслухайце. Каб быць асобай, трэба мары мець, сабой быць і ні на кога не глядзець. Тым, хто жыве па прынцыпах сваіх, няма чаго баяцца, не пяроймуць іх. Оцёк, мой пацыент. Значыць, акрыяў. О, гэта быў капрызяка. Каб ён толькі не нарадзіў шкоды. А я спрабую прыдумаць, як ім усё патлумачыць. Я думаю, мы знойдзем нейкі спосаб. Соня нам пра ўсё распавёў, але мы ўсё зразумелі. Алігатар заразіў Турбота, а Броба перамянілася ў хамелеона. Ты пабілася з алігатарам, а ён забіў Мальвіну. Але Каятан яе выратаваў. Каятан з Макавітым пабілі суператара ды Марабута.
Марабута з хамелеоном. Турбота. Алігатора. Ды вызвалілі Глюся. І спадарыня Малеста выратавала Чума ад Зумы. Ой, не, Джуму ад Чумы. Гэта так заблытана. Даруйце, мы памыліліся. Я вельмі рады, сябры, што вы зразумелі памылку. Я думаю, што каб усе лепш зразумелі таямніцу шыфру Марабу, мы попросім Глюся зняць фільм. Так, так. У гэтым фільме Глюсь распавядзе пра ўсе падзеі апошніх дзён. Брава! Каб усе зразумелі, чым хамелеон Супер адрозніваўся ад нас. І, дзякуючы чаму, ён прайграў. Усе стварэнні, усе істоты ахвотна запрашаюць да сябе ў норку. Прыйдзіце пабачыць, што атрымаецца, калі на экране заблішчыць святло. Будзе фільм. Хто зрок напружыць, пабачыць цуды. Можна паўтарыць, калі адразу не атрымаецца. Ты можаш выбраць любы стыль. Кіно будзе, ды які захочаш фільм. Ці любіш вестэрн, ці дэтэктыў, ці проста назіраць за светам, я запрашаю да сябе, і без сумневаў канец будзе шчаслівым. Można powtórzyć, gdy od razu się nie uda. Będzie kino, dowolny sobie wybierz styl. Będzie kino, jaki zechcesz film. Як цудоўна. Ён танчыць, як сапраўдны паэт. Алігатара з оператарам. Тут кожны глядач мае свае правы. Сам сабе грае, сам пляскае ў далоні. І сабе пакажа толькі тое, што захоча паглядзець. Kto wzrok wytęży ujrzy cuda. Będzie kino! Można powtórzyć, gdy od razu się nie uda. Będzie kino! Dowolny sobie wybierz styl. Będzie kino, jaki zechcesz film. Чым адрозніваўся хамелеон Супер ад нашых герояў? Вядома тым, што ў яго не было ўласных думак. Ён не ўмеў нічога сам стварыць, прыдумаць, мог толькі прыкідвацца. Таму ён так лёгка трапіў у пастку. І менавіта ў гэтым сэнс шыфру Марабу.